Щиро вітаю, господарство. Меня кличуть Сікіржицький Валер, і он же вандровщик. Я вельми радий знову опинутися разом з вами на зимовій риболовлі. Хоча зима вже майже що скончилася, але льодові пригоди будуть протягуватися. Гэтым разом я приїхав рибалити з сябром. Витягнув він мене зранку з нашого хутора. Він якраз там побач каля мене. Зараз Юра свідрує лунки, рихтує обловлювати одну з найбільш перспективних ділянок на водойомі. А ловити будемо щупака. Покуль ще на гэтага драпежніка не дзейнічае нерестовая заборона. Ну, мы хоть усю рыбу и отпускаем, але усё роўна некие пэўныя правілы парушаць не хочется. Тому зараз яшчэ половим щупака на балансиры, ну а далей поглядим. Який толстенний лед, коллега. Юра, все. А дальше вручную. Батарейка села. Будем досверливать вручную теперь. На мне скончилась батарейка. Лунок мы з допомогою шуруповерта, такої корисної прилади, зробили досить шмат, тому обловлюємо їх доволі хутко. Максимум 10 ось таких взмахов на одной лунці робимо. Практика показывает, что коли щупак если поблизу есть, он реагує на принаду амаль што адразу. Гэта не абавязкова будзе злоў, то можа быць дзяўбун, а потым колькі не стой, нічога не выстаіш. Таму лепш больш хадзіць. Але ж гэта тычыцца толькі шчупака. Па акуню бывае па-іншаму. Засвідраваўшы другую дзялянку, нарэшце атрымалі першы дзяўбун. Красотка. Ну, а вы глядите, який колір. Запрещенный. Заборонений колір. Такі тільки у Юри є. У мене і у Юри, більше нікого нема. Ексклюзив. Да. На такі ексклюзиви ловим. Ну, добре, бачиш. Ну, О, емкий все. шупак. Ага. Колка добрая. Ну. Опа, ну давай. Давай. О. О, шла. Ну все, як кажуть, початок покладено. Ну, бачиш, знайшли. Ось і у мене був перший контакт. О, є перший щупак. Слухайте, дзяўбун был повторный. Так, давайте я вам покажу. О, спочатку так легенько крануло,
Ось, але я одразу зрозумів, що це не некая рослинність, а щупак. Він просто промазав, схибив і потім включив камеру, каб розповісти вам про це. І о, глядите, уже на мой улюблений колір. У Юри безовий, а у мене вот такий тьмяно-червоний з такою шерой кромзолей на спині. Есть щупак. Ось тут ми зробили ради уздовж одного берега і уздовж другого. Зробили на всілякий випадок і на середині, але більш надії було менавіта на лунки каля берега. І ось спрацював другий рад у Юри і другий від берега у мене. Вот такий толстый лед. И щупак за храстом и не пролазить. Ну, разберется, где там увоход, а где выход. В залежности от глибини, якая под лункой, і взмахи роблю відповідної вишині. От зараз ловлю для самої рослинності. Это у нас рогоз, и он же пуховка, и он же мячевник, и он же кадовник. И тут под водой цибури еще трапляются, хотя над льодом их и не бачно. Тому ось такие короткие невысокие взмахи роблю, а на паузе еще вот так вот поколыхаю, привабливающий щупака. О, зовсім мелко, тут меньше за метр. Цішуся крыху ветер, припиніўся снег, і гэта добрый час, каб распавесці вам про снасть, якой я карыстаюся, калі ловлю на балансиры. Бо у каментары да мінулага відэа аб гэтым пыталіся. Дык вось, вуда моя балансирная, гэта такі, можна сказаць, міні-спінінг. Бланк у яе з графіту, і асобна мацуецца катушка на руколадку. Даўжыня воды 60 сантиметров. Я лічу, што гэта такі аптымальны варыянт. Дарэчы, вода адмыслова зроблена для таго, каб лавіць на яе шчупака, бо так і называецца Lucky John Sea-Tech Pike 60. Толькі у адрозненні ад спінінга катушка у мяне тут така звычайная праводачная. Лёска тут у мяне дыаметрам, калі не памыляюся, 0,3 мм. Лічу гэта таким аптымальнай такой таўшчынёй. І павадок. Часцяком я ставлю металічны павадок, такі як і на спінінгавую снасть. Звычайна з тытану. Але тут у мяне стаіць флюракарбон, так званая небачная леска. І больш затое гэты павадок я звязаў сам. З лёскі дыяметрам, здаецца, 0,53 мм. З аднаго боку вось такую зашпільку карабін прывязаў звычайным вузлом, а тут зрабіў пятлю вузлом 8. І ўсё. І ось усю зіму адным я гэтым павадком карыстаюся на асноўнай сваёй снасці. Ну і пакуль ўсё вытрымлівае.
Трошки, правда, ось зараз гляжу, щупачки вже його погризли, але ж так не критично. Ловити і ще протягувати можна. Ось щупак. Ну бляха, заліковка. Щупак, заліковка. О! Добре. Ми зараз з Юром розділилися, і він пішов на першу ділянку, откуль ми починали ловити. Бо частиком буває, що повторний, другий обиход лунок отримується більш виніковий, а часом і третій навіть. Тому варто лунки провіряти по кілька разів. А я застався вот тут біля лісу, вабить мене природа. І зараз я потелефоную туди, у середину водойома, і спитаю, що там у Юри, як там справи. Бо я вже навіть і не ведаю, що мені робити далі. Бо гине лунки ми вже тут обійшли. Ну що у тебе там чувати? Нічого собі наробилося, ну. Ну, ну да, так и на спейнах там траплялись, и там канава это проходит второе русло. Ну и там не як завсёды такий був варіант добрий. Ми туди, буває, з людей скокнем на лодці, там і завсёды маль нечто зловим. Ну, так і на балансири так само. Ну. Не ведаю, что-то это зимой змінилося тут, невідомо де що тут. Ну. Ось так во. Нема нічого і у Юри. На такой, здавалося, перспективній ділянці. Ой! Або наробилося гэтай зимой. Щоб гэты дзялбун які-то атрымаць, так і намаганняў трэба прикласти. Так, слухайте, что у меня здарылася? Ну не можешь быть, чтобы это был той самый щупак. Вось лунка, где я уже щупака ловил. И отпустил тут, ух, и ту ж лунку. И снова на ту ж самую принаду, якую я вот только что поставил, у этой самой лунки клюнул щупак. Так, зараз погляжу, ці є якісь пошкоджені, здається, нема. Слухайте, у той самій лунці я зловив ще одного щупака. От якраз підходив і думав таки, чи варто тут ще ловити, раз я тут уже щупака ловив. Да, ось гэта диво. Так, а мог это все-таки той щупак, якого я вже сьогодні ловив, а ці може такое бути. Глядите, у його ось тут, бачите, шлепа гэтая пошкоджена. І ось тут во ще нечто есть. Но його докладно ловили. Ну ось, сябры, я ще раз позирую со щупаком, махчима з тим самим. У тим самим місці. Да, цікаво, цікаво. Ой, які несподіванки. Слухайте, уже некое дежавю. Щупаковое дежавю. Так. Знов як у попередній. Ай, десь там у лунці захряс. Все, пішов. Да, поднял настрой генный щупак своей такой несподіванкой.
І ось вам, сябры, яшчэ адзін доказ таго, што варта рыбу адпускаць. Адно толькі шкада, што не зняў дзяўбун. Зноў паўторна. Упэўнены быў, што ў мяне ўвесь час, што я тут хожу, ідзе папярэдняя здымка, але потым уключыў і гляжу, не, ўсё спачатку пайшло. Ну нічога, час яшчэ ёсць. Зараз, по майму меркаванню, пачынаецца самы такі цікавы перыяд надвячорак, і магчыма яшчэ штосьці асаблівае надарыцца. Так што глядзім далей. Сёлета добра выручаў балансір вось такой канструкцыі, не класічнай, Лакіджон Мібару, таму ў першую чаргу і працягваем на яго лавіць. Гэты памер, як я лічу, самы шчупаковы, 67 мм, і важыць гэтая прынада 18 грамаў. Вы бачыце, у яе ось такі плаўнік на спіне, і там 3 дзірачкі. Так часцей за ўсё я чапляю за сярэднюю. Ігра пры гэтым атрымліваецца такая найбольш актыўная, і балансір найбольш далёка адыходзіць у бок. Ну а адрозненне ад класічнай канструкцыі балансіраў вы бачылі. У Мібару няма гаплікаў спераду і ззаду, а толькі 2 трайнікі, як у спінінгавай прынады, у воблера, напрыклад. Опа! Опа! О! Вось і пачаўся, сябры, магчымы вячэрні клёў. Ой! Здаецца, гэты дзяўбун я зняў. Фу, якраз праверыў камеру, каб яно там усё добра было. Там шла папярэдняя здымка. Слухайце, адной рукой важдаўся з камерай, другой рабіў праводку. Ну, праводку ці іграў балансірам. І атрымалася зняць дзяўбун. А глядзіце, дзе трапіўся мне гэты шчупак. Ужо каля берага. І прычым зноў другі раз ад берага. Юра там ходзіць пасярэдзіне, па-ранейшаму упарты такі упіраецца. А я тут так і хожу каля лесу. І ўжо атрымаў некалькі вячэрніх дзяўбуноў, надвячоркавых дакладней. Ну што, сёння амаль што не фатаграфую, бо займаюся здымкай. Давно не было на вандроўшчыке маёй рыбалоўлі па-беларуску, таму відэо паздымаў і шчупака адпускаю. Да, яны ўсе спачатку не могуць даць рады з гэтым тоўстым лёдам. Всё, іх трэба туды прапіхнуць. О, холера! Ну, слухай, бляха, і все-таки, калі ў які-то колер вериш, то на яго і зловіш. Я хадзіў з рознымі ўжо. І зноў паставіў гэты свой чырвоненькі
Ой, і ну, і на його от знов зловив. Слухай. Ой, будуть потім казати, де такі взяти? Треба малювати. Малювати? Ну, а чому ні? Слухай, і так засеклося, цікаво. За один гаплік за задній. Ой, за передній чисто. Але гэта, сябры, не значыцца, што у вас таксама будзе дзяўбсці на такі колер. Ось, можа у вас спрацуе нешта іншае. І выберыце сабе тое, што спадабаецца і вам, і шчупаку. Дарэчы, з балансірным шчупаком не баімся эксперыментаваць, бо часцяком спрацоўваюць такія самыя нечаканыя варыянты. Самі бачыце. Поймал. А то вы третий раз. Може бути, ні. Моя в іншому місці. О, глядите, Юра долучився до вечернего выхода. Я думаю, уже хватит. Думаю, уже хопить это самое. Нічого не хопить, саме. Мои лунки обловывать. Думаю, пойду уже я трохи это самое. Ага, і знову на ГТБ заве. У холера. Эксклюзив, Да. понимаю. Ексклюзив. Ага. Ну що, сябри, здається, все отрималося. А я боявся. Дякую, що глядите. Дякую, що тискаєте подобайки, пишете добрі коментарі. І всього вам доброго. Бля, ну не хочет хватить. Да, вот, яны там будут Да? на самом... Ну, он всё. Ну, у меня все, блин, щупаки, я их и доставал и пропихивал туда, плыви ты уже. А лед холера. толстый, она Да, дух и да, не да, может. да. Есть такие. Это наша дорога. Что я вам, сябры, хочу сказать. Рыхтаваўся я не толькі да рыбалоўлі, але і падбіраў верш пад апошнюю зімовую здымку. Першасна, по прогнозу надвор'я, павінна было быць сонечна і марозна, таму і верш у мяне на прыкмеце быў такі, а ў выніку атрымалася пахмурна і снежна з ападкамі. Таму у апошні момант я ўсё перайначыў і хутенька вырашыў расказаць вам вось такі прыгожы, невялічкі зімовы верш адной з маіх улюбёных паэтак. Данута Бичель-Загнетова. Лёгкие снежинки у тиши, долу опускается несмело. Светло у полі, светло на души, легкие снежинки у тиши. Спит сосна в бахматым шалаши, а навокал так белютка бела, легкие снежинки у тиши, долу опускается несмело.